Гаворыць і паказвае свабода. З вами Юрый Дракахруст. Сёння ў праскім акцэнце дыскусія паміж нашымі гасцямі, журналістам, медыааналітыкам Францішкам Вячоркам. Францішак, добрый дзень. Добрый дзень. І дырэктарам Рады па міжнародных справах Менскі дыялог Яўгенам Прайгерманам. Тэма нашай гутаркі вельмі натуральная, выбары, але я прапаную пагаварыць пра іх, так бы мовіць, геапалітычны, знешнепалітычны аспект. Яўген, вось у красавіку вы апублікавалі такі праграмны тэкст «Беларуская дзяржаўнасць стаіць перад сур'ёзным выпрабаваннем». Вы тады пісалі пра 3 крызісы, у якія ўваходзіць Беларусь: пандэмічны, эканамічны і геапалітычны. І вы тады пісалі, што вось сваркі, звады ў беларускай палітычнай эліце, палітычнай клясе могуць вельмі кепска скончыцца. От цяпер в разгар выбарчай кампаніі, наколькі рэалістычнымі, змястоўнымі вам падаюцца вашы тагачасныя заклікі? Ну вот на фоне нерэгістрацыі Ціхановскага, яго арышту, 900 тысячаў даляраў, з іншага боку лёзунгу «Стоп таракан», тапкам прыбіць таракана, узгадак пра Андыжан. Вы па-ранейшаму прапаноўваеце паразуменне? Ну, на вялікі жаль, мне падаецца, што падзеі гэтых апошніх дзён яны ж толькі і падкрэсліваюць, што альтэрнатыва непаразуменню, ну гэта што? Гэта перамога аднаго з бакоў. Ну так, але хутчэй за ўсё праз, не дай Божа, крывю і сапраўдную трагедыю для краіны. Я казаў пра трагедыю такую маштабную ў сэнсе дзяржаўнасці, але яна можа выглядаць па-рознаму. Таму мне падаецца, што на вялікі жаль падзеі апошніх дзён толькі падкрэсліваюць тое, што ніякай іншай альтэрнатывы няма. Яны таксама падкрэсліваюць той закон, які, ну, як бы ўсім добра вядомы, закон міжнародных адносінаў. Прынамсі, вось людзі такія, як я, што ставяцца рэалістычна з пункту гледжання рэалізму да міжнародных адносінаў, заўсёды разумелі, што як бы там розныя варункі не складваліся, але калі дзяржава слабая, я маю на увазе не столькі там канкрэтныя дзяржаўныя органы кіравання, колькі дзяржава ў сістэме міжнародных адносін. Так вось заўсёды такой слабой дзяржава будзе ахвярай іншых у розных варунках, у розных абставінах, але гэта, яшчэ раз падкрэслю, гэта такі закон. І на вялікі жаль, я думаю, што самае горшае, што мы можам зрабіць для сваёй краіны ў міжнародных адносінах, дзеля таго, каб яна была слабая, гэта вось падрываць яе знутры. Мы маленькая краіна у катэгорыях тэорыі міжнародных адносінаў. Гэта значыць, у нас, ну, бадай што няма нічога іншага, на што мы можам абаперціся дзеля таго, каб нармальна прасоўваць свае інтарэсы звонку, акрамя вось унутранага нейкага паяднання і пошуку унутраных рэсурсаў. Так што з гэтага пункту гледжання ўсё застаецца вельмі актуальным. Ну і па-другое, ведаеце, кожны крок, які мы будзем рабіць вось у гэтым накірунку, ён, канешне, будзе потым рабіць больш цяжкай задачу неяк адкруціць ці назад, ці ў бок, але ён і будзе яшчэ больш відавочным рабіць вось гэтыя выклікі. Ну і самае апошняе, вось вы узгадалі гэты мой артыкул, я не прапаноўваю там нейкай такой праграмы канкрэтных дзеянняў, таму што мне падаецца, нам яшчэ далёка да праграмы канкрэтных дзеянняў. Нам спачатку трэба проста зразумець сам выклік, прызнаць, што вось гэта і ёсць праблема. Ведаеце, як ангельцы кажуць, there is a will, there is a way. То бок, калі мы прызнаём праблему, то мы знойдзем і выйсце з гэтай праблемы. А на вялікі жаль, рэакцыя шмат каго на мой артыкул з абодвух бакоў. І цяпер тое, што мы назіраем апошнія дні, яна дэманструе, што пакуль мы нават гэта не прызнаём. Хаця, канешне, ёсць і іншыя падыходы, і вялікая колькасць людзей, наадварот. Вот я думаю, что мы его зараз и послухаем. Францішак, я думаю, что вы и так само и американские, ангельские прымаўкі можете працытаваць, и нейкія законы. Ну и вось тое, про што я сказаў Яўгену, что альтэрнатывай паразуменню, да якога ён заклікае, якое камусьці падалося просто капітуляцыяй насамрэч аднаго з бакоў, з'яўляецца просто перамога аднаго з бакоў гэтага супрацьстаяння. І вот на ваш погляд, нават рызыка паразы робіць гэтай альтэрнатывай лепшымі ў параўнанні з Яўгенам паразуменнем? Ці вот, як ён сказаў, не, давайте паразумляцца.
Праблема артыкула Еўгена ў тым, як гэта было сфармулявана, таму што спрынята гэта было як капітуляцыя той часткі апазіцыі, якая не прызнае Лукашэнку. Яны палічылі, маўляў, давайте паразумецца з Лукашэнкам, ён цяпер бароніць нашу незалежнасць і дзяржаўнасць. І менавіта так прачытаў гэты артыкул я. Безумоўна, паразуменне патрэбна, але яно патрэбна вакол нейкіх канкрэтных ідэяў і каштоўнасцяў. Ёсць пэўны кансэнсус, што беларуская незалежнасць ёсць тым стымулам, тым слупом. Але вось, напрыклад, няма паразумення наконт дэмакратыі. Ці з'яўляецца дэмакратыя часткаю вось гэтага нацыянальнага кансэнсусу, пра які гаворыць Еўген? Ну, я думаю, што відавочна не. Ну што, Александр Григорьевич, ён калі і лічыць это каштоўнасцю, то вельмі своеасаблівая інтэрпрэтацыя. А вось для людзей, якія выходзяць зараз падпісвацца за Ціханаўскага, якія сядзяць у турмах, для іх это з'яўляецца каштоўнасцю. Так? І пакуль мы не дамовімся пра гэты спіс ідэяў, што для нас важна, ну, не можа быць дыялогу. І мы бачым, што апошнія месяцы менавіта ўлада парушае і, ў прынцыпе, паліць усе магчымыя масты для дыялогу. Я таксама за дыялог, я таксама за паразуменне, за кансэнсус, за круглы стол, але ён павінен да нечага ісці і павінна быць воля. Ось, але воля павінна быць з боку моцнага. Моцны зараз той, хто кіруе краінай, той, хто кантралюе КДБ і міліцыю і спецслужбы, і ад яго гэта павінна сыходзіць, а не ад Еўгена. Францішак, ну, з іншага боку, згадзіцеся, з аднаго боку прыхлопнем таракана, да, такая дэгуманізацыя апанента, а з другого боку, я вам нагадаю Андыжан, маючы магчымасць нагадаць так, як это было в Андыжане, то есть кулемётамі, а не прыгожымі метафорамі, хаця і двухсэнсоўнымі. Так калі вот такая канфронтацыя, такое супрацьстаянне, то як бы пра якое паразуменне ўвогуле можа ісці размова? Ну, тыя людзі, якія сядалі за стол перамоваў з Ярузельскім у свой час, яны не такія метафоры да яго ўжывалі і не такія слёганы малявалі на сценах актывісты салідарнасці, але потым пэўны момант яны знаходзілі, падыходзячы да крытычнага моманту, яны знаходзілі каштоўнасці, якіх аб'ядноўвалі, і ў выніку знайшлі паразуменне. У нас жа сітуацыя нават блізка не падобная да польскай, і, здаецца, Лукашенко ні да якага круглага стола не гатовы, не збіраецца, хіба што наадварот, ён зробіць усё магчымае, каб яго пазбегнуць. Спадарства, давайте цяпер перайдзем да ўсё ж такі кантэксту выбараў, можа быць, не столькі ізноў жа пра іх унутраны кантэкст, а, як бы мовіць, цень знешняга. Ведаеце, я вот уявіў сабе гіпатэтычны варыянт, што учора кіраўніком ураду Лукашенко прызначае не Романа Галоўчынку, а старшыню Белгазпромбанку Віктора Бабарыку. Вот хіба тады у прагрэсіўнай публікі ўзніклі хоць якія сумневы ў тым, што гэта новы Мурав'ёў, новы Бабіч і пралёг аншлюсу. А вось калі Віктор Бабарыка робіцца галоўным канкурентам Лукашэнкі, это окей, это нормально. Ён прывядзе Беларусь да сапраўднай незалежнасці. Францішак, вас это не здзіўляе? Не здзіўляе, але калі б Лукашенко прапанаваў Віктору Бабарыку у гэты момант, сёння, заўтра, пазіцыю прэм'ера, для мяне гэта было б нечаканым. Не, ну я маю на ўвазе, калі б вот я разумею, ён не ўдзельнічаў. Так, але ён удзельнічае, так? Ён проста памяняў свой статус, ён кінуў выклік. Апошнія тыдні заявы Лукашэнкі ў бок Бабарыкі, Бабарыкі ў бок Лукашэнкі расставілі іх па розныя бакі барыкадаў. Адбываецца выбарчая кампанія, і гэта нармальна, што яны супернічаюць. Гэтыя ідэі, гэтыя два кандыдаты. Я просто не веру, што нават пасля заканчэння кампаніі Лукашенко здольны, напрыклад, таго самага Бабарыку ўзяць ва ўрад. Памятаеце, ён Романчуку вельмі шмат чаго абяцаў, і больш чым удзел у нейкай камісіі дзяржаўнай прадстаўнікам грамадзянскай супольнасці у выніку не дасталося. Еўген, а вас вот не здзіўляе гэты чыннік, што як бы чалавек, які, ну, так многім, можа, здавалася, ну, відавочна мае расійскія як бы афіліяцыі. Он много гадоў працаваў у расійска-беларускім банку, і прычым які ўвасабляў Газпром, а Газпром это рускі свет, квінтэсенцыя яго. І тое, што значная частка беларускага грамадства, у тым ліку, скажем, людзі, якія ў мінулым снежні стаялі на плошчы в абарону незалежнасці, а зараз яны нармальна ўспрымаюць Бабарыку. Вас это не здзіўляе? Чаму, на ваш погляд, так адбываецца?
На вялікі жаль, мы уже прыстасаваліся вось да гэтай сітуацыі, калі, ну, так бы мовіць, галоўным чыннікам у дыскусіях і ў стаўленні шмат каго прынамсі палітычна актыўных людзей з'яўляюцца эмоцыі, а калі хочаце нават нянавісць. І мы назіраем гэта, ну, бадай што ўжо 20 гадоў. Гэтая нянавісць і гэтыя эмоцыі, вось гэты чорна-белы свет, светапогляд, ён як бы становіцца ў цэнтры паўсюль, і ён выцісняе ўсё іншае. Ён выцісняе прафесіяналізм. У нас аналітыка у большасці, я не кажу пра ўсіх, але, на жаль, у большасці гэта не столькі аналітыка, колькі вось такое, калі хочаце, інфармацыйнае суправаджэнне, гэта нейкая прапаганда. У нас тое ж самае журналістыка і шмат у якіх выпадках. І таму я думаю, што вось гэта вельмі такая яскравая замалёўка да таго ж тэзісу. Людзям з аднаго боку проста няма нічога акрамя Лукашэнкі. Яны, ну, бадай што проста не могуць нават пра нічога размаўляць і разважаць, калі там не будзе Лукашэнкі і не будзе вось гэтай ненавісці да Лукашэнкі. Ну і з іншага боку тое ж самае, толькі абсалютна наадварот. І таму я ўпэўнены, што вось той гіпатэтычны сцэнар, што вы, Юрый, намалявалі, ён сапраўды так бы выглядаў. Асабліва, калі б, напрыклад, у мінулым годзе Бабарыку прызначылі на такую пасаду, а тут у нас у самым як бы саку вось гэтай перамовы з Расіі, ну ўсё, як бы ўсё склалася, так? І тут нават і не самыя нашы таленавітыя канспіролагі ўжо пра гэта казалі. Ну а тут зусім іншая сітуацыя, як бы людзі ўжо у цэнтру усяго зноў вось гэтая нянавісць да Лукашэнкі, ну і пайшлі-паехалі адсюль. Я тут хочу зрэагаваць. Справа ў тым, што ніхто так не кансалідаваў людзей цяпер у дадзены момант, і людзей з апазіцыі, і неафітаў, і нават эліту, як сам Лукашенко. І менавіта нянавісць да яго, яна аб'ядноўвае людзей, якія стаяць у чэргах. Там абсалютна розныя ўзросты, людзі розных поглядаў раней, людзі, якія ніколі бралі ўдзел у нейкіх палітычных акцыях. Менавіта Лукашенко гэту нянавісць сеяць. Выступ Лукашэнкі пра свінаматку, пра Бабарыку, пра Ціхановска, усе гэтыя правакацыі, ары журналістаў Белсата сёння. Гэта ўсё і стварае чорнае і белае. І чорнае гэта менавіта вось гэтае дзеянне ў бок любой альтэрнатывы. Ты кажаш, вы, Яўген, кажаце пра тое, што нянавісць да Лукашэнкі, але давайте звернемся да нянавісці Лукашэнкі да людзей, лексіка, якую ён ужывае, прамыя і ўскосныя абразы, стаўленне да людзей, з якімі ён у тым ліку працаваў раней. Ён гэтую нянавісць сеяць, нянавісць стала часткаю вось гэтага рэжыму, на чым трымаецца гэтая сістэма, ён яе культывуе. Тыя людзі, якія зараз супраць яго, і Цапкала, і Бабарыка, і Ціхановскі, яны кажуць, мы прымаем 2 сцягі, і чырвона-зялёны, і бел-чырвона-белы. Яны кажуць, што не трэба там праводзіць люстрацыю, не трэба караць. Менавіта яны ў гэтай сітуацыі нашмат большыя цэнтрысты, чым Лукашенко. Яны, але не Ціхановскі. А калі можна, я ж не кажу ні пра Бабарыка, ні пра Цапкала. Я на самом пачатку, дарэчы, вось крышачку пачаў казаць пра тое, што нават на свой артыкул я атрымаў вельмі шмат пазітыву, шмат ад якіх людзей, так бы мовіць, па абодву бакі барыкады, што для мяне сведчыць пра тое, што вялікая колькасць людзей не хоча вось жыць у гэтым чорна-белым свеце. Але і шмат люлей, скажем так. І шмат люлей, так. Так вось я таму ў першую чаргу і кажу пра вось гэты палітычна актыўны як бы складнік нашага жыцця, тых людзей, якія палітычна актыўныя з абодвух бакоў. І я крыху не зразумеў, з кім Франак спрачаецца, і тут выстаўляе пра Лукашэнку. Я яшчэ раз падкрэслю, што з яго боку ідзе менавіта тое ж самае, што ідзе з боку радыкальных прадстаўнікоў, ну, так бы мовіць, апазіцыі. І у гэтым абсалютная праблема. Але вы згодны з Франакам, што, скажем, той жа Цапкала і той жа Бабарыка як бы завадатарамі тут не выступаюць? Ці вы з гэтым не згодны? Ці яны таксама вот як бы распальваюць ненавісць? Ну, пакуль я не бачу гэтай ненавісці. Яны ж абодва акрэслена пры тым, як па сваіх паводзінах, так і па рыторыцы кажуць пра тое, што яны на цэнтрысцкіх пазіцыях. Цэнтрысцкая пазіцыя, у прынцыпе, напэўна, і ў тым заключаецца, што трэба неяк усё ж такі пазбягаць вось гэтых радыкальных кропкаў і радыкальных падыходаў. Іншая справа, што у працэсе яны могуць быць уцягнутыя таксама вось менавіта ў такую рыторыку, таму што гэта ў пэўны момант проста стане ўжо непазбежным. Калі ўсё вось звальваецца менавіта вось у гэтую нянавісць, не проста такую, так бы мовіць, агульнафіласофскую, а у працэсе канкрэтнай палітычнай кампаніі, то нават і цэнтрыстам будзе, канешне, вельмі цяжка. І тут
я не здзіўлюся, калі з іх боку пачнецца нешта такое. Францішек? Ну, я думаю, то, што Евген кажа, гэта менавіта заклікі на плошчу нянавісць. Як толькі Бабарыка і Цапкала заклікаюць на плошчу, значыць, яны пераходзяць чырвоную лінію. Евген вельмі ясна абазначае чырвоныя лініі, за якія нельга заходзіць, таму што пасля іх ты становішся радыкалам. Бабарыка, Цапкала кажуць не на прасткі, што мы падтрымаем там плошчу, калі нашыя людзі выйдуць. Ціхановскі на прасткі заклікае на плошчу, што робіць яго радыкалам. Але галоўная задача рэжыму цяпер гэта абараніць самога сябе. Адзіны спосаб абароны гэта не дапусціць плошчы, тому што выбарчая сама сістэма, яна ў прынцыпе ідэальна працуе і яна дазволіць любыя галасы правільную стосік паставіць і правільныя лічбы запісаць. Мне спадабалася, як Франак уже, здаецца, другі раз прыпісвае нейкія мне словы, якія не казаў. Прычым тут плошча? Я агулам кажу пра больш нейкія шырокія катэгорыі. Зразумела, што і на плошчы можна заклікаць і запрашаць па-рознаму. Але прынцыпова не гэта. Не заклік ці адмова ад закліку на плошчу робіць гэтых людзей цэнтрыстамі, а пазіцыя, якая ў тым ліку заключаецца ў тым, каб не даводзіць да дэгуманізацыі. Вось мне падаецца, Юрый абсалютна трапна і вельмі важную рэч сказаў, што вось гэтыя падыходы дэгуманізацыі, тараканы і ўсё астатняе, вось гэта прынцыпова важная рэч. Плошча я нават яе не кранаў. Спадарства, я хотел бы попросить вас прокомментовать вот такой, як бы, скажем, дыпламатычны двубой, крышачку в іншым, як бы, вымярэнні. На гэтым тыдні Еўразвяз выступіў у падтрымку за вызваленне Ціхановскага і Статкевіча. І таксама амбасады краінаў Еўразвязу і ЗША разам выступілі з супольнай заявай з заклікам да беларускіх уладаў правесці сёлета свабодныя празрыстыя выбары. В сваю чаргу пасол России скрытыкаваў гэтую заяву заходніх калегаў, ну і сказаў, што іх заява это ўмяшанне ва ўнутраныя справы Беларусі і спроба паводле запавету Бжезінскага, і он прыгадаў яго, адарваць Беларусь ад России. Вось гэтая дыпламатычная дуэль, это толькі дыпламаты, ці это сведчанне таго, што, як не дзіўна, і гэтыя выбары, сёлетнія выбары, яны сталі ці робяцца арэнай геапалітычнага супрацьстаяння Расіі і Захаду. Ці не? Францішек. Гэтыя выбары могуць стаць арэною геапалітычнага супрацьстаяння. Адзінае, што сёння, канкрэтна цяпер, ані Захаду, ані Маскве няма да гэтага асаблівай справы, таму увага да гэтых выбараў, нягледзячы на заявы, не такая высокая. Пра кожныя выбары ў Беларусі кажуць, што Расія грае на іх сваю карту і можа скарыстацца імі, каб правесці донбаскі ці крымскі сцэнар. В прынцыпе, ніколі гэта не адбывалася, і Расія не мае тут ані такой сілы, ані такой падтрымкі, ані інфраструктуры, ні лідара, ні палітычнай партыі, прынамсі цяпер, які б гэтую прарасійскую карту мог у Беларусі разыграць. Францішек, я вас перапыню, одну хвилинку. Ведаете, справа тут может быть не в том, что Россия разыгрывая какую-то крымскую карту, что вот у нас есть там свой Аксенов, Тигубаров, и вот она его разыгрывает. Но Россия может как бы расставлять тых гульцов, якія сами по себе, яны могут быть за незалежность, але яны их так русские расставят, что як бы вынік будет для их выгодный. Вот в этом сенсе. Ну і потым мы бачым канкрэтна, як бы Захад фактычна абараняе апазіцыю, ізноў жа, як заўжды, а Расія ў дадзеным выпадку абараняе вядома каго. Это вельмі смешна, яна абараняе таго, хто лае ее ледзь не кожны дзень і абвінавачвае сваіх апанентаў тым, што яны прарасійскія, а Расія падтрымлівае яго. Цалкам можа быць, Юрый, што Расія ўжо расставіла сваіх гульцоў. Цалкам можа быць, што мы ўжо ўвязаныя ў нейкі сцэнар расійскі. Не абавязкова гэта ідзе цераз кандыдатаў там Ціхановскіх ці Бабарыку. На мой погляд, у Расіі на гэтых выбарах інтарэс вельмі просты. Ёй трэба максімальна аслабіць Лукашэнку, узяць пад кантроль яго для будучых перамоваў і эканамічных, і палітычных, але пакінуць яго пры ўладзе. Я не думаю, што гаворка ідзе пра змену. У Захаду няма ніякай пэўнай стратэгіі і бачання. Ім, безумоўна, было камфортна з Лукашэнкам, які сядае за стол перамоваў, але здаецца, што гэты перыяд адлігі
вестернізацыі, мядовы месяц з Вашынгтонам і Брусэлем можа неўзабаве закончыцца. Евген, і як вы бы расцанілі вот этот двубой, падтрымка Ціхановскага, Статкевіча, заяву супольную еўразвязу, пасольства еўразвязу і ЗША і адпаведна адказ спадара Мезенцева? Я б сказаў, што тут накладваюцца як бы некалькі увогуле нюансаў ці нават узроўняў праблемаў. Ну, па-першае, вось проста на нейкім такім рэфлектыўным узроўні і заява дыпламатаў ЕС, Великабрытаніі, ЗША і адпаведна адказ Мезенцева, ну гэта нейкі такі звычайны рытарычны стыль гэтых бакоў. І будуецца ён на тым, што доўгі час, там прынамсі амаль што 3 дзесяцігоддзі, Захад як бы прасоўваў вось гэты парадак дня ліберальна-інтэрнацыянальны, калі хочаце, дзе у цэнтры увагі правы чалавека. Ну і мы ўсе ведаем вось гэтай тэорыі, які там, напрыклад, добра падсумоўваў у свой час яшчэ спадар Фукуяма. І Захад як бы атаясамляў свае нацыянальныя інтарэсы з прасоўваннем дэмакратыі, ну і вось таму гэта ўсё рабіў. І з іншага боку, зусім іншы светапогляд з Масквы, які ён не звязаны з Беларусі. Гэта проста унутранае як бы такое бачанне і нават пэўныя ўнутраныя праблемы самой Масквы, што ні ў якім разе не трэба дапускаць таго, каб Захад там праз розныя ці каляровыя рэвалюцыі ці іншыя магчымасці, які ў яго ёсць, прасоўваў, навязваў вось гэты парадак дня правоў чалавека, таму што гэта ўмяшальніцтва ўнутранай справы і таму што гэта патэнцыйнае у тым ліку пытання бяспекі вось нашай маскоўскай там расійскай дзяржавы. То бок гэты дыскурс ён увогуле не звязаны з Беларусю. Але ж іншае, канешне, што мы перакладваем адразу на вось тыя канкрэтныя падзеі, тыя канкрэтныя варункі, якія існуюць тут у Беларусі. Можам паразважаць, якія тут складваюцца ў каго інтарэсы, прынамсі вось тое, што можна бачыць, але не ведаю, Юры, ці гэтага вы хацелі. Ну вот крышечку про интересы. Днями посол Беларуси в России Владимир Сямашко обвестил, что перамовы о поглыблении интеграции обновятся после президентских выборов в Беларуси. И, до речи, сам Лукашенко, памятаете его летошнее интервью Венедиктову, и он там то и самое сказал. Мы проведем выборы, а там будем разбираться с интеграцией, с 30 мапами, и с 31-й, поглядим. Так вот, перафразуючы вас, Евген, хто ж ставіць беларускую дзяржаўнасць перад сур'ёзным выпрабаваннем? Ну, тут гэта такое пытанне, у якім кожны бачыць усё сваё. І зразумела, што першы аргумент, які мы ад часткі грамадства і там экспертнай супольнасці чуем, што вось паглядзіце там на папярэднія 30 гадоў, вось як вы кажаце, Юрый, хто ж куды ставіць. Магчыма, і мае падставы вось такая пазіцыя, хаця мне падаецца, што ну было б дзіўна, калі любы кіраўнік Беларусі, ну ён бы мог жыць у нейкім свеце, дзе, грубо кажучы, няма Расіі і можна там адвярнуцца ад Расіі і як бы ніякім чынам не ісці на супрацоўніцтва, хай там і у розных цікавых выглядах, а просто там, скажем, сказаць, мы ідзем іншым шляхам. Я думаю, што дастаткова добра зразумела, куды б і як хутка іншым шляхам хтосьці прыйшоў. Так што ну, я вас магу пераканаць, што нават калі ўявіць сабе такое, што прэзідэнтам становіцца нехта іншы, то ну, прынамсі на рытарычным узроўні таксама... Думаеце, Бабарыка вёў бы перамовы пра 30 мапаў? Прынамсі, пра 30. Так, тое, што было зараз сказанае, гэта ж не гаворка пра тое, што будуць перамовы, якія закончацца так, як камусьці падаюцца. Гэта як бы рытарычны такі стыль, які азначае, што мы не адварочваемся ад стасункаў з Расіяй, мы гатовыя працягваць перамовы, але ж у нас ёсць канкрэтныя умовы. І мы пабачылі ў мінулым годзе, што вось за гэтых умоваў не атрымалася не тое, што 31-ю дарожную мапу падпісаць, але ж і па 30 гэтымі паставіць свае подпісы. То бок гэта абсалютна тая ж гісторыя, якая была, але ж яшчэ раз падкрэслюю, ну трэба было б быць дурнем, напэўна, любому кіраўніку дзяржавы, каб сказаць, што там Масква да пабачэння, мы ідзем сваім шляхам, ну і заўтра бы прыйшлі. Францішак, ці згодны вы з такой версіяй? Ведаеце, перафраз вядомага як бы
анекдоту, што можна назіраць тры рэчы бясконца: як гарыць агонь, як цячэ вада, як Беларусь і Расія вядуць перамовы аб паглыбленні інтэграцыі. Ну, это сапраўды смешна, але магчыма, это не бясконцы працэс, а ўсё ж такі працэс, які прывядзе да пэўнага часу. І магчыма, Лукашенко мінулым годзе просто разлічваў: вот я правяду выбары, а потым ўсё ж такі магчыма, ён будзе вымушаны падпісаць. І тады тое ж пытанне, так хто як бы пагражае дзяржаўнасці? Трэба аддаць належнае, што Лукашенко майстар зацягваць гэтыя перамовы. Ён сам калісьці Беларусь увязаў ва ўсю гэтую авантуру і бясконца выйграе для сябе час. Магчыма, прызначэнне Галоўчынкі таксама для гэтых перамоваў і зробленае. Магчыма, у яго ёсць свае падыходы, свой ключик да сэрца расійскіх калегаў і знойдзе больш хутка агульную мову з імі, вытаргуе лепшыя мовы для Беларусі. Это, ведаеце, я вас перапыню, я просто прыгадаў знакамітую размову этого сына Бакеева з яго дядзей. И калі Бакеев ему сказал: молодший, ведаешь, дядя, надо было тебя ставить президентом. Таких, как ты, русские любят. Горелку пьешь и в погонах. Это да, на кон спадара Галочынкі. Ну, вось мне здаецца, што Галочынка можа быць такой фігурай. Цяжка, ў прынцыпе, спрагназаваць, як гэта пацягне, але Лукашенко, мне здаецца, заўжды бярэ паўзу падчас выбарчых кампаніяў. Для яго гэта заўжды тэст. І тэст не ў колькасці галасоў, які ён атрымае, а ў тым, у якім стане ён закончыць выбарчую кампанію. Кожныя выбары, ну хіба што акрамя 2015 года, для яго былі досыць цяжкія. Ён з іх выходзіў у канфлікце альбо з адным, альбо з другім бокам. То яго Расія мачыла, то Захад, потым трэба было адмывацца ад палітвязняў, шукаць нейкі кампраміс, адкручваць гайкі. І тое самае цяпер. Я думаю, што цяпер у яго 3 напружаныя месяцы, да якіх ён не рыхтаваўся, і ён выйдзе з іх альбо абсалютным пераможцам і без моцных там катаклізмаў, пасадак, санкцыяў Захаду, застанецца кіраваць і сядзе зноў за стол перамоваў з пазіцыі сілы, альбо будзе аслаблены. І калі ён будзе аслаблены, гэта сапраўды выгадна Расіі. Аслаблены, але на сваім месцы. І калі будзе аслаблены, у яго будзе менш чаго для шантажу. Калі будзе чарговы раунд санкцыяў, а да гэтага ўсё можа прыйсці, у яго будзе менш рэчаў на стале для перамоваў, якія можна выкласці. Зараз то ён можа казаць, што мы купляем амерыканскую нафту, у нас тут ёсць сябры на Захадзе, вунь Орбан у нас новы брацец па няшчасці. Але магчыма, гэтага не будзе. І вось калі гэтага не будзе, то трэба быць вельмі уважлівымі за крокамі Расіі. Сапраўды Расія найбольш небяспечная ў геапалітычным пляне, і з гэтай тэзай у праграмным артыкуле Еўгеныя згодны, што зараз крызіс геапалітычны. Згодны нават з Лукашэнкам, што нашыя там усходнія браты тут не спяць у шапку. Ось, але пытанне, што які выхад з гэта? Выхад з гэта праз дэмакратычныя трансфармацыі, змену ўнутранай сістэмы, ці праз узмацненне менавіта вот этой цэнтралізаванага кантролю пад моцным кулаком Лукашэнкі. На гэтым пытанні, я думаю, мы с вами, коллеги, сёння завершым гэтую дыскусію. Я думаю, что это не апошняя наша дыскусія, а працяг і наших дыскусіяў і новай інфармацыі глядзіце на сайце Свабоды, свабода.орг. І на сёння дзякуй, Яўген, дзякуй, Францішак, да наступных сустрэчаў. Да пабачэння. Да пабачэння.